Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы распачынаем наш сённяшні багаты на эфіры, размовы, дыскусіі, эфірны дзень. Справа ў тым, што ў нас сёння цэлы дзень будзе такі марафон эфірны. Ён так і называецца марафон ідэй. Гэты марафон мы спланавалі і зрабілі, арганізавалі разам з нашым партнёрам, ініцыятывай банкам ідэяў. І што ж, будзем размаўляць пра тое, дыскутаваць пра тое, якой мусіць быць, якой нам бачыцца, якой хацелася б, каб была новая Беларусь, Беларусь будучыня ці Беларусь у будучыні. І першы блок – гэта знешнепалітычны блок. У мяне ў гасцях на сувязі два чалавекі, ну, у пэўнай ступені, магчыма, з супрацьлеглымі поглядамі, хаця ўсё можа быць па-рознаму, падчас дыскусіі высветліцца. С аднаго боку у нас Рыгор Астапеня, любімец мукавозчыка, і з другога боку у нас Пётр Пятроўскі. Добрый день. Не буду гаварыць, любімец ён чый-небудзь ці не любімец, але цікавы суразмоўца ў любым выпадку. Такім чынам, Рыгор Астапеня і Пётр Пятроўскі, з якім мы абмяркуем тое, якой ўсё ж такі ў будучыні павінна быць знешняя палітыка Беларусі, знешнепалітычны выгляд. Так вось, выбар, так вось, знешнепалітычны выбар Беларусі. На ваш погляд, давайте я пачну, далей я возьму на себе ролю не больш, чым мадэратара, спрачацца, цягаць адзін аднаго за чубы, тым больш, што яны аднаго і ў другога ёсць, будзеце самі. Так вось, на чым павінен быць заснаваны знешнепалітычны выбар Беларусі ў будучым? Ну што, каму першаму слово? Давайте Пятру. Пётр, вось сыходзячы з сённяшніх рэалій і з поглядам у будучыню. На ваш погляд, все ж таки, знешнепалітычны выбар Беларусі, якім ён вам бачыцца? Беларусі будучыні. Ну, вы вельмі правильно сказали наконт реалий. Знешнепалітычны выбор Беларусі павінен заснаваны быць на рэчаіснасці. У той рэчаіснасці, у якой жыве Рэспубліка Беларусь, геапалітычнай рэчаіснасці, гэта надзвычайна геапалітычнае становішча. Мы з'яўляемся кропкай судакранання двух геапалітычных блокаў, еўразійскага і еўраатлантычнага. І зыходзячы з гэтага блоку, з гэтага становішча, нам, канешне ж, найбольш выгодна, перш за ўсё, рэалізоўваць свой суверэнітэт і незалежнасць праз уваходжанне ў інтэграцыйны еўразійскі блок. Чаму? Першае, гэта лагістыка. Другой момант, сыравінныя мажлівасці, пастаўляць даволі танную сыравіну з России. Третий момент – это традыцыйныя правереныя рынкі збыту нашай прадукцыі. Вось, але гэта, так бы мовіць, сярэдняя такая перспектыва, але мы бачым, што зараз фарміруецца новы біполярны свет, дзе Россия, да прыкладу, не будзе з'яўляцца асобным полюсам. І гэта вельмі моцна бянтэжыць наших саюзнікаў. І на гэты конт Беларусі вельмі выгодна, каб арыентавацца на стратэгічнага партнёра Кітайскую Народную Рэспубліку і каб не было супярэчнасцяў паміж Масквой і Кітаем, каб быў кансэнсус па Беларусі паміж гэтымі двумя сіламі. Кітай зможа для нас быць як інструментам і крыніцай інвестыцыі, фінансавай дапамогі, развіцця. А таксама мы можам скарыстацца разам з Кітаем у ягоных праектах аднаго пояса, аднаго шляху. Напрыклад, зараз Вейчай прыходзіць на МАЗ, і чаму б МАЗа не прадаваць на кітайскія крэдыты, дзе частка дэталю камплектуючых будзе кітайскім, чым іх не прадаваць у краінах аднаго пояса, аднаго шляху. Ну і трэці момант – гэта бяспека. На вялікі жаль, мы бачым такую мілітарызацыю рэгіёна. І я думаю, што тут самае галоўнае – захаваць узброенасць
і самастойнасць беларускіх узброеных сілаў і не дапусціць іншых вайсковых базах на нашай тэрыторыі. Цікавы, канешне, момант наконт вайсковых базаў на нашай тэрыторыі. Мы закранем яго, можа быць, пазней. Зараз Рыгор Астапеня, ваш адказ Пятру Пятроўскаму на тэму, на што мае абапірацца выбар знешнепалітычнага курса Беларусі. Пётр зараз як это кажуць, у перавагу паставіў вось гэтыя аб'яднанні Еўразійскі саюз. Ваше бачанне. Дзякуй вялікі, Зміцер, добрый дзень усім, прывітанне Пётра. Я, пэўна, мушу пачаць з таго, што скажу, што перад нашай сённяшняй размовай у меня быў нейкі нават невялічкі шквал паведамленняў пра тое, пра што нам гаварыць з Пётрам, ці ёсць нам, у прынцыпе, пра што гаварыць і навошта. І я думаю, вельмі важна, каб мы, беларусы, усведамлялі, што прынамсі ў знешняй палітыцы, у нас ёсць сапраўды ідэя, которая можа аб'яднаць розныя часткі грамадства. І у нас сапраўды ёсць ідэя, якая можа кансалідаваць розныя часткі палітычнага поля, людзей розных поглядаў. І гэта ідэя будзе карысна для Беларусі у палітычным сэнсе, у эканамічным сэнсе, у вайсковым сэнсе. І пры гэтым мы павінны быць абсалютна цвярозымі, што шмат у чым сённяшнія інтарэсы, яны, которые реализовывают нібыта формально Беларусь, на самом деле это интересы просто Лукашенко. И главная проблема, якая есть в нашей сегодняшней внешней политике, что она не будуется не на интересах Беларуси, а то, что она будуется аккурат на интересах Александра Лукашенко. Теперь мы можем сделать такой невеличкий теоретичный проход относно, как, в принципе, будуется внешняя политика Беларуси. И как, в принципе, повинна будоваться любая внешняя политика. Вот коли там все вот эти книжки, которые пишут про внешнюю политику, они пишут там про некие там сукупность факторов, которые уплывают на то, что держава принимает той ці інший внешнеполитичный курс. И это, звичайно, пишется там про географию, что вот коли, например, мы находимся в Европе, то мы повинны неким чином сябраваць с европейскими краинами. Коли у Украины есть демографичный потенциал, то зразумела, что она может претендовать на нечто большее в внешней политике, то именно как натурально, что Украина с 9 миллионами жыхароў, конечно, не мае там великих магчымасцяў уплыву. Так само пытанне эканамічнага і навукова-тэхнічнага патэнцыяла, то бок держава, которая маюць патрэбу, да, выходзіць на іншыя рынкі, выходзіць, так сказать, ствараць умовы для развіцця ўласнага бізнеса, альбо наадварот прыцягваць міжнародных інвестараў у сваю краіну, тут таксама яны праводзяць больш актыўную знешнюю палітыку. Таксама шмат што залежыць ад палітычнай сістэмы, на якім чынам прымаюць рашэнні, ну і якасць дзяржаўнага кіравання. Мы можем бачыць, што беларусі, конечно, рашэнні прымаюцца вузкай групай людзей, і, в принципе, якасць гэтых прынятых рашэнняў, она вельмі, ну, не вельмі, но, скажем, нізкая, да. Будем объективно, я думаю, что как бы складана за этим не погодиться, что сапраўды решения, которые принимаются в Беларуси на державном уровне, не часто вельмі дзіўныя. Ну, самый яскравый прыклад — это вот выборы и написать себе 80%, маючы при гэтым, ну, 2 раза меньше. Это сапраўды решения, которые выглядают вельмі дзіўныя. Таксама, что важно, это международное асяроддзе. Якім чынам мы, Пётр про гэта сказал, что теперь мы находимся у тым месцы паміж Захадам и Россией з аднаго боку. И сапраўды у беларускім інтарэсе, что важно рабіць, улагоджваць гэты канфлікт, некім чынам для того, каб бакі ставіліся адзін да аднаго палепш і зменшалі мілітарызацыю. Так, то бок каб і вайсковыя базы не паўставалі ў Польшчы, і каб у нас таксама не паўставалі ніякія вайсковыя аб'екты. Таму што яны, як бы, чым больш як бы зброі вакол, то наўрад ці як бы нам прыемней ад гэтага жыць. І калі мы скажем про гэта міжнароднае асяроддзе, то зноў жа, так, мы бачым тое, што з аднаго боку у беларускім інтарэсе было б улагоджваць гэтыя інтарэсы, то з другого боку мы бачым, што Александр Лукашенко робіць акурат так, каб гэта, як бы, гэтую канфліктнасць падтрымліваць. У нас ёсць самы яскравы прыклад, гэта тое, што цяпер адбываецца на межах Беларусі, Польшчы, Літвы, Латвіі, это выкарыстанне мігрантаў супраць суседніх дзяржаваў. І зразумела, што такім чынам Александр Лукашенко павялічвае свае шансы палітычнага выжывання, но пры гэтым пагаршае стасункі Беларусі з суседзямі. Ну і ўрэшце рэшт, момант, который таксама трэба казаць, это там нейкія сусветныя тренды, так, калі, у прынцыпе, ва ўсім свеце
ідзе такі працэс лібералізацыі эканамічнай, то зразумела, што такія дзяржавы, як Беларусь, у нейкай ступені вымушаныя, нават калі яны асабліва таго не хочуць, таксама ўваходзіць у гэтую струю і лібералізаваць свае эканамічныя стасункі са светам. Ну, на гэтым я, в прынцыпе, спынюся. Я думаю, што мы можем вернуцца ўжо пасля да ідэі. Я і так, в прынцыпе, 5 хвілін прагаварыў, можа быць, ужо многавата. Пётр, я б хацеў працягнуць тэму ось тыя знешнепалітычныя саюзы, у якія Беларусь павінна інтэгравацца. Вы сказалі пра Еўразійскі саюз. Еўразійскі вот менавіта саюз, а што наконт інтэграцыі, паглыблення інтэграцыі з Расіяй? Як вот увогуле, да і ў прынцыпе ў еўразійскім-то саюзе Расія адыгрывае, ну, фактычна галоўную скрыпку, скажем так, і паглыбляючыся ў гэты саюз, паглыбляецца інтэграцыя з Расіяй. Шмат хто сумняецца, што паглыбленне інтэграцыі з Расіяй, яно павялічвае нейтралітэт Беларусі. Вось, напрыклад, наш глядач пад нікам Вожык Патрыёт пытаецца, якім чынам больш шчыльныя кантакты з Расіяй павялічваюць нейтральнасць Беларусі. Ну і суверэнітэт, дадам я. Ну, першае, давайте адасобім суверэнітэт і незалежнасць і ад нейтралітэта. Чаму? Таму што нейтралітэт – это адна з формаў рэалізацыі суверэнітэту, калі роўная аддаленасць ад усіх цэнтраў сілы, праз гэтую аддаленасць рэалізуецца суверэнітэт. Але галоўнай умовай дадзенай рэалізацыі суверэнітэту з'яўляецца прызнанне нейтральнасці гэтай краіны усімі цэнтрамі сілы. Я не бачу таго, каб Захад, Расія ці яшчэ хтосьці, ці Кітай, напрыклад, імкнуліся прызнаць нейтралітэт Беларусі. А нейтралітэт у сабе, такая мантра, што вось мы нейтральныя, яна ні да чога добрага не правядзе, і гэта не функцыянальны такі кейс. Што ў дачыненні да інтэграцыі з Расіяй, да еўразійскай інтэграцыі, да? Тут трэба сказаць, што да 2020 года прэзідэнт Беларусі вельмі раздражняў некаторыя колы ў Расіі тым, што імкнуўся навязаць свой парадак дня гэтай інтэграцыі, прычым шантажуючы Расію нармалізацыяй стасункаў з Захадам. Аднак тыя палітычныя сілы, якія, ведаеце, вось хто такі Віктор Бабарыка, да? Менеджер Газпрома, да? Там, яны вырашылі дэстабілізаваць сітуацыю, шмат хто прыглосіў гэтыя ўсе схемы, яны пагоршылі нашыя стасункі з Захадам, зрабілі манёвр перамоўны з Расіяй, звузілі іх, і зразумела, што цяпер Александр Лукашенко не можа, напрыклад, казаць на 100% патрабаваць канкрэтных механізмаў інтэграцыі, больш раўнапраўных, больш выгодных Беларусі. Напрыклад, возьмем тыя самыя 28 інтэграцыйных праграм. Калі мы паглядзім іх структуру, то яна адпавядае структуры дамовы ЕАЭС. Але Расія мэтанакіравана вывела Беларусь з фармату ЕАЭС у перамовах па гэтых праграмах толькі дзеля адной мэты. Дзеля таго, каб сам насам з намі, нас прымусяць іх падпісаць і пасля навязаць ужо ў межах ЕАЭС усім астатнім сябрам на сваіх больш выгодных умовах. Ужо абкатаную, падрыхтаваную праграму. Я нагадаю, што яны павінны быць рэалізаваны да 2024 года. Як гэта хочуць? Гэта нам выгодна? Не. Беларусі было выгодна рабіць перамовы ў межах 5 краін, дзе больш гульцоў, дзе мы кааперироваліся і з Арменіяй, і з Казахстанам у чымсьці, дзе нас больш якраз слухалі. Цяпер гэтай мажлівасці у нас няма. Нас вывели з шматбаковых перамоваў, двухбаковыя, і пасля на нас абкатаюць гэтую схему 28 саюзных праграм, і пасля гэтую схему пачнуць прымушаць ужо іншыя краіны еўразійскага свету. Хто ў гэтым вінават? Ну, напэўна, не Лукашенко, таму што вінаватыя тыя, хто не могуць зразумець, што ў надзвычайным геапалітычным становішчы суверэнітэт і незалежнасць краіны арганізоўваецца аўтарытарнай жорсткай уладай.
а не ліберальным рэжымам, які не можа гэтую незалежнасць абараніць. Паглядзіце тую ж Малдову, якая она незалежная. Яна электаральная мадэль унутры Малдовы выкарыстоўваецца вонкавымі сіламі. Так? Дзёргаюць фінансава-прамысловыя групы ці фінансавыя іншыя потокі як з Расіі, так з захаду, як і знутры краіны. Вось. І мы атрымоўваем краіну як аб'ект, а не суб'ект. А калі ў цябе фінансава-прамысловыя групы звонку не могуць уваходзіць, калі сродкі вытворчасці стратэгічныя знаходзяцца ў руках дзяржавы, і калі дзяржава кажа, так, спадарства, мы моцная дзяржава, і мы вось такія жорсткія умовы выказваем, то зразумела, што гэта не падабаецца як захаду, так і з усходу, асабліва каштоўнасна захад ненавідзець беларускую мадэль, і тут суверэнітэт і незалежнасць рэалізуецца праз аўтарытарызм у тым ліку. Ну, ввогуле тут, канешне, Пётр выдаў шмат цікавых тэзаў, пачынаючы ад таго, што удзел у выбарах гэта спроба дэстабілізаваць краіну і працягваючы пра аўтарытарную ўладу, якая адстойвае суверэнітэт. Ну, судзячы па тым, вот, па вашым жа словам, як нас Беларусь зараз пры аўтарытарнай уладзе, але прымушаюць подписаться под тым, чего домагается Россия, то оказывается от уплыву знешніх гульцоў і аўтарытарная ўлада не вельмі-то дапамагае. Але давайте да Рыгора. Рыгор, вы прыхільнік інтэграцыі Беларусі на заходнім вектары, на захад, у Евросоюз, с Евросоюзом, да прыкладу. Інтэграцыя з Евросоюзом. Наколькі яна забяспечвае як нейтралітэт, так і суверэнітэт Беларусі? Мне яшчэ кажучы, падаецца, што вы крыху місінтэрпрэтавалі мае палітычныя погляды. Я все ж таки нідзе не казаў, што я выступаю за далучэнне Беларусі да Еўрапейскага Саюза. І, в прынцыпе, у нашай знешняй палітыцы, я думаю, што варта пачаць з тых рэчаў, пра которые Пётр не кажа. Трэба просто пачаць з таго, што запытацца ў людзей, а чаго вы, людзі, хочаце? Вот просто пайсці і запытацца пра гэта. Калі мы пабачым сацыялагічныя дадзеныя, которые роблю я ў Чорным хаосе, которые робіць Інстытут сацыялогіі у Акадэміі навук, якія робяць іншыя установы, которые не публікуюць гэтыя сацыялагічныя даследаванні, яны ўсе яскрава паказваюць, што беларусы хочуць жыць у нармальнай краіне, которая мае нармальнае дачыненне і з захадам, і з усходам, которая не ўваходзіць у нейкія клінчы, которых не прымушаюць падпісваць нейкія карты там пад прымусам. Бо яны хочуць быць суверэннай дзяржавай, якая мае нармальнае дачыненне з тымі і з другімі. Так? І калі мы запытаемся, тады мы пачуем, што вот так яны бачаць гэтую сітуацыю у знешняй палітыцы. Калі мы паглядзім на нейкія эканамічныя інтарэсы Беларусі, зразумела, што Пётр слушна кажа пра тое, што рэаліі ёсць такія, якія ёсць цяпер, што сапраўды Беларусь з'яўляецца саюзнікам Расіі, і сапраўды досыць складана сабе ўявіць сабе сітуацыю, што заўтра Беларусь гэтага саюза выйдзе. Яна хутчэй за ўсё застанецца там на досыць доўгі час. Прынамсі, пакуль гэта будзе ў інтарэсе Расіі. Таму мы можем, але што мы можам пабачыць, так? Што хочуць беларусы? Это только павялічваўся гандаль з захадам, павялічваліся нармальныя інвестыцыйныя магчымасці захада. Мы можам пабачыць, што беларусы не хочуць павелічэння нейкіх вайсковай прысутнасці на сваёй тэрыторыі. Насамрэч, беларусам не вельмі падабаюцца, калі з'яўляюцца ваенныя аб'екты пад чужымі сцягамі на беларускай зямлі. І я маю вялікія пытанні да прыхільнікаў Александра Лукашэнкі, як яны да гэтага, в прынцыпе, ставяцца, як яны да гэтага прыйшлі. Калі яны адначасова ўвесь час заяўляюць пра тое, што это вы там лібералы з'яўляецеся прыхільнікамі там, каб все захад захапіў, але пры гэтым вы ж самі гэта робіце. Вы самі прыводзіце вайсковыя аб'екты ў Беларусь, і вы самі гэта сваімі рукамі падпісваеце. І пасля кажаце, зато мы захавалі ўладу. Для каго? Вы не понимаете, это другое. Да. То бок я думаю, что самое важное, что мы павінны зразумець, что насамрэч Беларусь абавязана мець нармальныя стасункі і з захадам, і з Расіяй. Калі у нас будуць дрэнныя стасункі хоць з адным з гэтых актараў, то беларуская знешняя палітыка не будзе развівацца. Яна не мае вялікай будучыні. То бок нас будуць далбаць. Але калі мы зможам прапанаваць нейкую мадэль,
которая была бы цікавая і России і Захаду, тады гэта палітычная модель, да, эканамічная модель, і она можа карыстацца папулярнасцю. І теперь все вось гэтыя развороты магчымыя на разбок России, Азии, ну таксама не маюць по факту сэнсу. Вось мы теперь бачым, з'яўляецца гэта ідэя по развороту на Азию. Ну мы ж разумеем, что ну куда развернуться на Азию, калі им трэба в первую чергу там транзит, который теперь может быть под пытанием, потому что Захад уводит секторальные санкции. Кали, который так само может быть под пытанием, потому что теперь его треба неким іншым шляхом возить, потому что могут перекрыть шлях праз Литву. Мы бачим, что наши стосунки, якость наших стосунков с Усходом так само залежит от того, насколько у нас будут нормальные дочинения с Заходом. И что самое цікавое, в принципе, люди такие же, как Петр, некие іншие, так само это разумеется. И это не то, что там некий суперсекрет. Я вот включил, у меня на самом деле есть, я мушу признаться, я час от часу гляджу передачу Маркова на АНТ. Ну, как бы, треба ж вивчати, якби, які актуальні дискурси, так я побачу Юрій Шевцов про это открыто каже, что ну вот так мы можем развернуться там в некой короткой перспективе. Ну, по факту, в средней перспективе мы все одно обязаны иметь нормальное решение с Заходом и с Исходом. И я думаю, что, в принципе, мы можем до этой идеи вернуться, и она бы користалась и популярностью и в громадстве, и, в принципе, среди политических элит она бы так само могла быть популярной и консолидовала бы их. Пётр, ці згодныя вы з той ідэяй, што Беларусь павінна быць у роўных сяброўскіх адносінах як з Захадам, так і з Усходам? Видите, не отрымается так. Чему? Потому что у нас есть обязательства, и любое равноотдаленность любой от Заходу и от Усходу будет разглядаться с боку России как здрада. Мы это бачили до 2020 года, як нервово гэта ўспрымалі у Москве. З другого боку, а што нам Захад даў? Да? Ён неталерантны да нашай дыктатуры. Вось калі Захад у нас так ну, фактычна паважае нашу незалежнасць і суверэнітэт, хай тады прызнае, што Беларусь мае права выбудоўваць унутрапалітычную мадэль такой, якой она хоча. Захад же не лезе, не уводит санкции супраць Саудовской Аравии, так? Не уводит. Захад зачиняе вочы на тое, што творыцца у сабе ў краіне. Да? Это подвойны, патройны стандарт. Галоўны прынцып, які мы павінны казаць Захаду, унутранае развіццё Беларусі, гэта справа беларускай дзяржавы. Другі момант. Ну, глядзіце, беларусы выступаюць за добрыя стасункі. Я думаю, што беларусы выступаюць за добрыя стасункі з усімі краінамі. Гэта такі наіўны утапізм. Калі вы згадаеце амерыканцаў, запытаеце, якія паглыблены ва ўнутраную парадак дня, яны тое самае скажуць, што яны хочуць з усімі добра, мірна сябраваць і нідзе не ваяваць. Але ну, рэчаіснасць іншая. Мы ж тут не папулізмам займаемся, так? Третий момент. Ось я б так не казаў про поворот на ўсход, да? Потому что гэта не только Китай, гэта и Турция, гэта и Иран, их, дарэчы, под санкциями, готов працаваць з нами, гэта и Пакистан, гэта вялікія рынки. И гэтыя рынки находятся не так далёка, не далей, чым тая самая Франция ці там Великая Британия. Яны знаходзяцца даволі близко. Пытанне, што тут трэба працаваць. Я разумею занепакоенасць некаторых палітыкаў, якія з'ехалі з Беларусі, тым, што яны хочуць пры дапамозе санкцый, праз іх лабіраванне прымусіць ліберальна-буржуазную сістэму у Беларусі укараніць звонку. Але гэта не незалежнасць. Гэта яны ставяць свае палітычныя каштоўнасці вышэй за незалежнасць суверэнітэта. Яны вось мараць пра такую сістэму дзяржаўнага кіравання і спрабуюць праз лабіраванне эканамічных, у тым ліку санкцый супраць уласнай краіны, прымусіць, умоўна кажучы, Лукашенка ці грамадства праз пагаршэнне эканамічнай сітуацыі, як яны думаюць, пайсці па некаторых рэформах.
беларускае ж кіраўніцтва, калі ж мы паглядзім, оно імкнецца лавіраваць і зменшыць негатыўнасць гэтых санкцый. Калі наши палітыкі звонку поставить мэту суверэнітэта і незалежнасці на першы план, хай яны скажуць: давайте узмоцнім дыктатуру, давайте зачынім вочы на ўласныя інтарэсы, давайте поставім інтарэсы дзяржавы вышэй за інтарэсы уласных пакрыўджаных палітычных груповак, якія з'ехалі з краіны, і не будзем лабіраваць санкцыі, а наадварот, больш сувязяў, больш гандлю, лоббировать интересы МАЗа, МЗКТ, ездить. То есть, коли Платушка, там, Тихановская взяли и продавали б нашу продукцию. Яны продемонстрировали, на что яны здольны. Пакуль яны гэтага не зробили. Пагэтуль такое гульня такая незразумелая. Мне здаецца, гэта нездаровая палітычная пазіцыя наших беглых палітыкаў. Пётр, толькі одно удакладненне. Скажите, а вот ёсць якія-нибудь сацыялагічныя даследаванні, якія б сцвярджалі, што беларусы выбралі аўтарытарызм як форму вот правлення сабой, і вот как бы поэтому усе спробы там Рыгора Астапені нешта нам давесці, мае, можа быць, нешта там сказаць. Гэта я вам супраць... так скажу. 2018 год рабіў інстытут сацыялогіі даследавання па каштоўнасцях, і наколькі я памятаю, ліберальнымі каштоўнасцямі у нас падзяляюць не больш за 20% насельніцтва. Вось. А дэмакраты і аўтарытарызм яны не супярэчаць адзін другому. Калі насельніцтва разумее, што трэба жорсткая рука, што трэба жорсткае кіраванне цэнтралізованае, яно гэта выбірае. Ось учора в одном чате меня попросили выступить, там 300 слухачоў было, розных поглядаў на гэты конт. Яны все пагаджаюцца, што ў дадзенай сітуацыі абвастрэння міжнародных стасункаў патрэбна жорсткае кіраванне. Рыгор, я нават не ведаю, вот что тут, что сказать в адказ Пятру, але тым не больш такое бачанне Беларусі будучыні і развіццё вам як можа быць сапраўды? Не, сапраўды даволі складана неяк адказаць, потому что я, шчыра кажучы, я не до конца разумею, што значит беларусы штосьці вот это падтрымліваюць. Беларусы приходзяць на выборы і кладуць свой бюллетень у скрыню. І яны хочуць, каб гэта галасы лічылі. Вот это они докладно хочуць. Это объективная рэч, которая яны таму і прыходзяць. Калі б яны так не хацелі, яны бы просто не хадзілі бы на гэтыя выборы. Яны прыйшлі, прагаласавалі, мы побачылі тут вынік. Вынік, я думаю, больш-менш зразумела. Так? Ну, можем там спрачацца, якія там дакладныя лічбы. Ну, абсолютно зразумела, што ў першым туры Александр Лукашенко не перамог ніяк. Цалкам магчыма, што ў першым туры перамагла іншая асоба. Але мы не будзем ўжо тут пра самі гэтыя выбары, то выходзіць гэтыя, таму што не пра гэта крыху размова. Так? Наша размова пра тое, якім чынам мы можам рэалізоўваць нацыянальныя інтарэсы ў знешняй палітыкі. І калі мы кажам, што давайте мы паставім каго-нибудь аўтарытарнага, каб ён штосьці аўтарытарнае выдумываў і сам сабе казаў, так это ж не працуе. Ну, вот зараз ідзе вось гэтая гаворка, да? Давайте Турцыя. Насамрэч, размова ж пра Турцыю ідзе ўжо 20 гадоў. І мы бачым, што нічога не адбываецца. То так мы там еще скажем, промысловая кооперация, там, давайте мы поедем в Китай, поговорим. Там. Так ездили не раз. И увесь час гэта было. И ни до ничего не приводило. Як продавали мы на Китай в основном кале, так и продаем в основном кале. Ничего в этом сенсе не изменяется. Что мы можем пропоновать из Китая и Турции? Так они сами интегрованы в Заход. И у них самих сбираются айфоны. И что мы приедем? Приедет Александр Егорович, будет ходить с указкой и рассказывать, что кому гэта трэба. Тобто, насамрэч, свет цалкам змяніўся. І тое, што мы кажам пра Турцію, тое, што мы кажам пра Кітай, там беларуская тэма, вось, которая вот сённяшняя беларуская аўтарытарная модель, яна не цікавая. Яна цікава для нейкіх канкрэтных, можа быць, дробных вайсковых інтарэсаў. Напрыклад, там вось Турцыі блізка тое, што сённяшняе кіраўніцтва дзяржавы падтрымлівае Азербайджан. И, отповедно, мы разом с Азербайджаном позволили ту частку, которая аспрэчваецца, да, паміж Арменией и Азербайджаном, и мы здолелі акурат прыцягнуць да Азербайджана. Мы бачым тое, што Кітай таксама зацікаўлены ў нейкай аўтарытарнай мадэлі, каб тое, што там, напрыклад, маглі прагаласаваць сённяшняе кіраўніцтва Беларусі, там ОАН,
адносна падтрымку Китая па нейкіх правах парушэння чалавека ў Китаі. Ну але на гэтым все, эканамічных інтарэсаў іх няма. Ім не патрэбны вось гэтыя все размовы, што давайте мы будзем прамысловую кааперацыю. Я там час ад часу читаю тое, што пішуць беларускія чыноўнікі. І беларуская інвестыцыйная гавань безопасная. Ну гэта як? Вот сённяшняя Беларусь это бяспечная інвестыцыйная гавань. Это, ну, шчыра кажучы, я вот калі читаю вот такія заявы, да, што мы будем развиваць прамысловую кааперацыю з кімсьці, так а як вы будете ее развивать? Ну вот реалистично. Мы приехали такие вот, и как люди будут что-то развивать, коли они ничего не умеют, коли они не имеют навыков для этого, коли они не имеют никаких ноу-хау, они не имеют технологий, они не владеют мовами. Ну як, кто что будет развивать? И после мы приходим с думки, что нет, ну все-таки Александр Лукашенко нам потребен. Нет, на самом деле еще не потребен. В Беларуси, конечно, потрібна стабільна ўлада, гэта бясспрэчна, но она павінна абірацца і будавацца на грамадскі кансэнсус. Калі існуе дзяржава невялікага такого памеру, як мы, нам вельмі важна разумець, што нам трэба быць адзінымі ў сваіх меркаваннях. У нас павінна быць кансалідаванае грамадства, павінны быць кансалідаваныя эліты, каб яны разам выпрацоўвалі нейкія адэкватныя рашэнні. Таму што калі ў дзяржаве прымаюцца дурныя рашэнні, прымаюцца вузкай групай, которая не падтрымліваецца большасцю грамадства. Так а якім чынам Беларусь стане паспяховай дзяржавай? Ну якім? То бы гэта складана сабе уявіць такую сітуацыю, калі раптам Беларусь завтра расквітне. Завтра у нас замест там $500 у сярэднім людзі пачнуць зарабляць 1500. Ці магчыма гэта? Дык немагчыма. Для гэтага трэба нейкія кампрамісы, кансэнсусы, трэба развіццё думкі. Без гэтага всего прагрэс немагчымы. І таму, калі мы кажам пра знешнюю палітыку, нам вельмі важна для пачатку просто сесці і правесці здаровую, адэкватную дыскусію. Чаго мы хочам, в прынцыпе, ў знешняй палітыцы? Калі мы хочам, каб Беларусь развівалася эканамічна, каб развівалася палітычна, каб зніжалася вайсковая канфліктнасць у рэгіёне, так мы павінны гэта реалізоваць. Цяпер жа, на вялікі жаль, асноўным інтарэсам, который реалізуе беларуская дзяржава, з'яўляецца захаванне Александра Лукашенка. Дзеля чаго? Ну, дзеля чаго гэта все? Не до конца зразумела для мяне. І все гэтыя прыклады, ведаеце, Молдова, там Украіна. Ну, слухайце, ну, господи, ну, а што, мы прапануем камусьці Молдову будаваць? Ну, сапраўды, вот такія ідэі у нас цыркуліруюць. Хтосьці прапановваў? Мне здаецца, што ніхто такого не прапановваў. Беларусі трэба адэкватная дзяржава, а не аўтарытарная. Калі казаць пра ўсё ж такі, ну, адэкватнасць, неадэкватнасць, тут ужо такія тэрміны не будзем апеляваць імі, але ўсё ж такі, Пётр, пра знешнюю палітыку і магчымыя, можа быць, змены, якія, ну, вы параілі бы ўнесці, ну, калі вы лічыце, што трэба ўнесці. Ведаеце, на сёння, калі мы ўжо кажам пра рэчаіснасць, на сёння якую сітуацыю мае Беларусь? Паводле прадстаўнікоў дзяржавы у нас сёння з усіх бакоў ворагі. Літва там на поўначы ворагі, на захадзе, ну, зразумела, гэта заўсёды ворагі, нават на поўдні і то ворагі. Адзін саюзнік. Вот у гэта сітуацыя нармальная, ўсё ж такі, калі вакол ворагі, трэба, на ваш погляд, штосьці ў знешняй палітыцы на сёння мяняць? Ну, па-першае, я хацеў бы адказаць Рыгору наконт сацыялагічных даследаванняў, такіх ненавуковых выказванняў пра тое, што большасць падтрымала там Ціхановскую. Адкуль такія дадзеныя? Сацыялагічныя даследаванні з Вайбера, дзе 35-40% пагрэшнасць, это такія даследаванні, ну, смех курам. Другі момант. Чаму трэба параўноўваць з рэгіянальнымі краінамі, з якімі мы мяжуем і з якімі у нас былі адзіныя стартавыя ўмовы? Таму што, каб не было папулізму. Вось у нас ёсць Молдова, вось у нас ёсць Украіна, і вось у нас ёсць Беларусь. Дзе больш якасная медыцына, дзе яна больш даступная? Беларусь уваходзіць у 5 краінаў па колькасці месцаў у шпіталях на 1000 чалавек. Вось прыклад. Другі момант. Я папараю, калі мы кажам про Кітай, про Турэччыну, хаця б паглядзець таваразварот і яго структуру. І долю таго ж самого Китая, яго дынаміку у
беларуска-кітайскіх стасункаў у ВВП Беларусі, у знешнім гандлі, выбачаюсь. Паглядзець, якія вытворчасці Кітай стварае у вялікім хане. Дзеля чаго гэта яму? Дзеля чаго ён безвазмезна выдатковыя грошы на будаўніцтва стадыёнаў, сацыяльнага жытла і у тым ліку воднага басейна. Гэта іміджавыя праекты. І тут вось узнікае пытанне у меня канкрэтнае. Людзі, мы тут што, прапагандай займаемся? Беларусы пачалі мілітарызацыю рэгіёна? Не. Гэта з тэрыторыі Польшы палякі яшчэ да 20-го году колькі разоў лабіравалі стварэнне базаў палякі. Прычым тут Беларусь? Гэта літоўцы, все на імі рагаталі, займаліся просто навешваннем ярлыкоў на беларускую атомную электрастанцыю. А спадар Автуховіч адкуль? Гэта не смешна, тому што Автуховіч узарваў аўтамабіль у двары, дзе жыве моя маці ў гародні. І гэта што, Лукашенко вінаваты? Не, это вінаваты тыя, хто вядуць з ім барацьбу. Нам кажуць пра кансалідаванае грамадства. Самае кансалідаванае грамадства – гэта КНДР. Вось там все кансалідавана. Не можа быць кансалідаванае грамадства. Але калі малая частка грамадства сканцэнтраваная ў Менску патрабуе радыкальных рэформ і адмовы ад таго, што яна павінна удзельнічаць у жорсткай салідарнай сістэме сацыяльнай, яна хоча прыватызацыі прадпрыемстваў, выбачаюсь, яны прапануюць схему неоліберальных рэформ, якія небяспечныя. Няма ніводнай краіны, дзе б сацыяльныя паслугі насельніцтва сталі больш даступнымі, больш добрымі, дзе прайшлі вось гэтыя неоліберальныя рэформы. Таго прыклад Італія. Што яны зрабілі са сваёй медычнай сістэмай? Бізнес. Да, ён не хоча плаціць падаткі, ён збягае, але ў нас падаткі ніжэйшыя, чым у Нямецчыне. У нас бізнес просто хоча ў офшоры збегчы. Чаму? Таму што ён не спелы. Але дзяржава павінна яго прымушаць салідарызавацца. Мы з офшорамі па падатках ніколі не зможам канкураваць, і не трэба гэтага рабіць. А ўсім нармальным свеце прагрэсіўная шкала падаткаў. Вось яе трэба ўводзіць. Забараніць канстытуцыйна любую прыватызацыю рэспубліканскай формы ўласнасці. Увесці дзяржаўную ідэалогію такой, якая, напрыклад, ёсць дзяржаўная ідэалогія ў развязе. Другі артыкул Канстытуцыі еўрапейскіх каштоўнасцей. Вось вам ідэалогія. У нас таксама трэба дзяржаўную ідэалогію як абавязкова ўвесці. І ператвараць паступова аўтарытарызм з асабістага ў калектыўны, праз усебеларускі народны сход, уключаць праз гэтыя структуры і інстытуцыі прыняццё рашэння больш шырокіх колаў насельніцтва. Тлумачыць ім, што не на захадзе, не на заходняй мадэлі клін клінам сайшоўся. Не трэба быць такімі заходне-цэнтрычнымі. Такім чынам, варта падводзіць вынікі і давайте паспрабуем сфармуляваць тую ідэю, якую можам пакласці ў банкі ідэяў на сёння для далейшага потым абмеркавання. Вот на пачатку ўсё ж таки ад Пятра Пятроўскага. Такім чынам, ось ці патрэбныя, на ваш погляд, нейкія рэформы ў геапалітыцы, і далей вось знешняя палітыка, ваша вось ідэя, якой яна павінна быць канцэнтравана, так вот выкажыце нам, калі ласка. Захаваць і рэалізаваць суверэнітэт і незалежнасць краіны у фарміруючымся новым біполярным свеце, дзе нашы асноўныя партнёры, еўразійскія краіны, павінны выступаць саюзнікамі і інструментамі мадэрнізацыі нашай эканомікі, нашай сацыяльнай галіны, нашай палітычнай сферы. Не на захадзе адным свет клін-клінам сайшоўся, і не захад сёння павінен кіраваць усім светом. Мы не хочам быць паўперыферіяй ці перыферіяй кагосьці. Мы павінны дамаўляцца і ісці ў ядравую схему, напрыклад, з Кітайскай Народнай Рэспублікай.
Такім чынам, перавага на ўсход, інтэграцыя ў еўразійскі саюз, ну і ўзмацнення аўтарытарызма ад верху і да нізу. Можно так сказать. Я бы сказал коллективный аўтарытарызм. Калі мы усе усведомляем, что дисциплина, порядок и якость администрования от гэтага залежыць незалежнасць і суверэнітэт. Цікава. Рыгор. Я думаю, что, в принципе, самое важное, что трэба зрабіць у знешняй палітыцы, гэта просто сесть и полічыць, якія інтарэсы ёсць у сённяшняй Беларусі. Якія ёсць палітычныя, эканамічныя інтарэсы, якія ёсць вайсковыя інтарэсы. І мы вельмі хутка прызнаць того, что все ж таки наш асноўны інтарэс, каб сябраваць, каб змяншаць напружанасць, каб пабудоўваць эканамічныя стасункі з рознымі дзяржавамі, выступаць добрым эканамічным партнёрам, не сварыцца з суседзямі праз стварэнне ачагоў нелегальнай міграцыі. То бок, каб мы маглі быць, в прынцыпе, адэкватным суседам. І тады да нас пойдуць і інвестары, і беларускі бізнес пачне расці і будзе выходзіць на міжнародныя рынкі. І калі мы вось з гэтага сыходзім, і калі мы сыходзім з таго, чаго хочуць беларусы, тады мы павінны выбудоўваць палітыку, которая будзе накіраваная на адкрытасць, на тое, што мы сапраўды хочам будаваць стасункі з усімі. І, у прынцыпе, што нам важна разумець у нашай сённяшняй сітуацыі, што вось гэтая арыентацыя толькі на адзін з вектараў, яна вельмі шкодная. Яна заўсёды нас рано ці позна будзе прыводзіць у вельмі дрэннае становішча. Я могу зноў повторить этот тезис, да, тое самае про транзит. Вот тое, што кажется про китайский транзит, той, который ідзе праз Беларусь. Мы ж павінны быць адэкватнымі людзьмі. Калі зараз мы будзем уваходзіць у клінч з захадам, дык гэты транзит можа скончыцца. І што мы будзем тады прапаноўваць Китаю? Прамысловую кааперацыю? Ну, как бы, я уже не буду отказывать то, что сказал Петр, там, адносна там, шпиталёў, Китая, милитаризации, социологии, КНДР и так далее. Ну, але самое важное, так, что мы, вот, калі мы, как завершить нашу размову, что мы повинны усведомить, что эта идея, она есть, вот эта идея открытой державы, и она подделяется людьми. І яна сапраўды карысная для наших інтарэсаў. І калі мы яе зможам пабудаваць і прапанаваць, у тым ліку і России, і Китаю, і США, і ЕС, то, в прынцыпе, все ў гэтым пабачаць свой інтарэс. І у тым ліку такія краіны, як далёкія, як Турцыя, ім навошта падтрымліваюць эканамічна сённяшнюю мадэль Лукашэнкі. У іх няма гэтага інтарэсу. І нават зацікавлены там нейкіх вайсковых рэчах, там, па Азербайджану, па Арменіі, ну, эканамічнага інтарэсу няма. Мы бачылі, от ведаеце, зараз зноў даходзім крыху ў бок, но вы памятаеце, і быў такі, ёсць такі дэпутат парламента беларускага Савіных. Ён аднойчы ехал, смешная байка, ён аднойчы ехал амбасадарам працаваць у Турцыю. І я вельмі раю, так сказать, на завершэнні нашай размовы адшукаць, што ён абяцаў перед сваім ад'ездам у выглядзе таваразвароту паміж Турцыяй і Беларусю, які там будзе экспорт, як мы будзем што прадаваць, і просто параўнаць з тым, чаго ён выніку дасягнуў. І гэта будзе паўтарацца заўсёды, вось такія правалы, до таго моманту, калі мы не сядзем, не правядзем у Беларусі сур'ёзную размову, якім чынам павінна выглядаць Беларусь і якая павінна ў яе быць знешняя палітыка. Калі знешняя палітыка будзе пабудавана на інтарэсе Лукашэнкі, ну, будзе вось так, як ёсць цяпер. На мне, я думаю, гэты стан, большасці беларусаў не падабаецца. Дзякуй вялікі. Маем две ідэі ад Рыгора Астапені. Я нагадаю, што Рыгор Астапені, дактар па даследаваннях Цэнтра новых ідэй і супрацоўнік брытанскага цэнтру Чэтэм Хаус. Вось ўсё ж такі сябраваць з усімі і развіваць стасункі з усімі краінамі. І палітолог, прадстаўнік Белай Русі Пётр Пятроўскі. Ну, енку мы таксама пачулі. Ну што ж, я думаю, што далей гэта абмяркоўваць таксама варта абмяркоўваць шмат такія пытанні. Не закранулі тэму. Была такая
нам Пётр расказаў пра ўзровень беларускай медыцыны. Тэма, бачачы і гледзячы на тое, што сёння адбываецца ў Беларусі з захворваннем ковіда. Дарэчы, сёння стала вядома, што ад ковіду памёр мой аднакурснік, калега, рэдактар краязнаўчай газеты Уладзя Пучынскі. Месцаў у Мінску не было, яго павезлі ў Мядзель. Вот такая вот сітуацыя. Я выказваю спачуванні ўсім блізкім родным Уладзям. Тым не менш, працягваем нашу размову, працягваем абмяркоўваць далейшае будучыню Беларусі. Дзякуй вялікі Рыгору Астапені і Пятру Пятроўскаму. І буквально праз паўтары гадзіны мы працягнем, і у нас будзе абмеркаванне рэформаў, патрэбнасці рэформаў у пенсійнай сістэме. Так што слухайце і глядзіце нас. Мы сёння цэлы дзень з вами, у нас вельмі шмат гасцей, працягваем абмяркоўваць ідэі для Беларусі. Марафон ідэй.